Доброго ранку! Салют, сябры! Рады вітаць вас у нашым добраранку! З нами вы хутка прагоніце рэшткі сну і бадзёра сустрэніце новы дзень. А зарадка і сняданак вам нададуць яшчэ больш энергіі. А ласункі ўзнімуць настрой! Ну, салодкім злоўжываць не трэба. Ад яго ніякай карысці. Лесік, які ты строгі. Я лічу, што шакалад і мёд не пашкодзяць. Ого! Такія прысмакі дазваляюцца, асабліва мёд. Толькі калі ён натуральны. Дарэчы, мы з Касей летась знялі невялічкае відэа пра нястомных збіральнікаў мёду. Дзеля кропелькі мёду яны з самага ранку працуюць, не шкадуючы ні крылаў, ні лап. Ого, вы не пабаяліся і знялі пчол? О, не толькі пчолы нам трапіліся, але і чмялі. Мы знялі нават шэршняў, хоць ты і не робяць мёд. Ой, ну і смелыя вы. Шэршні хоць вас не пакусалі падчас здымак? Не, мы ж асцярожныя зайцы. Не забываліся пра правілы бяспекі і захоўвалі патрэбную дыстанцыю з нашымі героямі. Цікава паглядзець, якое кіно ў нас атрымалася. Яшчэ пытайцеся. Тады увага на экран. Гэтым пухнатым працаўнікам не страшныя ні холад, ні дробны дожджык, ні прыцемкі. Не шкадуючы сябе, чмялі збіраюць пылок і нектар з самага ранку і да позняга вечара. Самая галоўная асаблівасць чмялёў у тым, што яны могуць самастойна сагравацца да плюс 40, нават калі тэмпература паветра ніжэй на 20-30 градусаў. Як? Вельмі хутка машуць крыламі і так саграваюцца. Менавіта таму ранняй вясной чмялі самымі першымі з насякомых пачынаюць свае палёты, нават калі тэмпература паветра не больш 5 градусаў. Гледзячы на іх пухленькае цельца, цяжка паверыць, што чмялі хуткі і манеўрныя, але гэта так, сябры. Уявіце сабе, сярэдняя хуткасць палёту чмяля складае 3 метры за секунду. Гэта азначае, што чмель здольны пераляцець футбольнае поле ўсяго за 30-40 секунд. Ведаю, што вы зараз падумалі. Паспрабую уцячы ад такога пілота. Не хвалюйцеся, чмялі вельмі мірныя насякомыя, зусім не агрэсіўныя. Яны выдатныя апыляльнікі. Іх працоўны дзень даўжэйшы, чым у пчол, і працуюць чмялі хутчэй. Напрыклад, за одну хвіліну чмель наведвае ў сярэднім 25 кветак, а пчала усяго 10-13. Аднак што мы ўсё пра чмялёў ды пчол? Яны, вядома, працаўнікі-апыляльнікі, якія зранку да вечара збіраюць нектар на мёд. А вось гэтыя ярка-жоўтыя паласатыя красуны з тонкім станам і вялікай галавой выклікаюць шмат пытанняў. На кагосьці яны наводзяць сапраўдны жах. Так, гэта шэршні, насякомыя з сям'і сапраўдных воз. Жывуць вялікімі сем'ямі ў прасторных гнёздах. Як вам такі дом, а? Сапраўды цікавая канструкцыя са шматлікімі ўваходамі. Шэршні заўсёды творча падыходзяць да будаўніцтва гнязда. Як і да выбару месца для яго. Бачыце, на якім фундаменце пабудавалі сваё жыллё? Так, на старой спакойней. Арыгіналы. Матэрыял для будаўніцтва гнязда шэршань збірае з гнілых пнёў, з галін дрэў. Дарослыя шэршні сілкуюцца салодкай расліннай ежай, сокам, які выцякае з бяроз і дубоў. Любяць яблыкі, грушы, слівы. Толькі не думайце, калі ласка, што ад шэршняў няма ніякай карысці. Маўляў, мёд не робяць, а ў дадатак раззяваюць рот на вашы яблычкі з грушамі. Не, мае даражэнькія, шэршні – санітары саду. Яны палююць на тлю, кляшчоў і іншых садовых і лясных шкоднікаў. Без асаблівых намаганняў шэршань здольны знішчыць даволі вялікіх насякомых – саранчу, мух і воз. Атакуюць санітары таксама старых і хворых пчол. Імі яны кормяць сваіх лічынак. Здаровых і маладых пчол шэршні не чапаюць, таму іх адносяць да карысных насякомых. Жаліць шэршань толькі тады, калі яго спрабуюць схапіць. Не рабіце гэтага, сябры, бо укус шэршня вельмі балючы. Да таго ж, атакаваны шэршань падае сігнал трывогі, і яму на дапамогу ляціць цэлы рой. Лепш шэршнямі жыць па суседству мірна. Тады і вам будзе ахова ад мух, камароў і кляшчоў,
а ім сытна і спакойна. Што ж, наша з Лесікам кіно скончылася. Падчас здымак ніхто не быў укушаны. Вельмі цікава. Дзякуй, сябры. Цяпер чмялі, пчолы ды шэршні не здаюцца такімі страшнымі. Спадзяюся, дзяўчынкам і хлопчыкам таксама спадабалася. А зараз прапаную зрабіць мульціпаўзу. Вось такая гісторыя. А мы рухаемся далей. Не просто далей, а настолькі далёка, што у вас дух захопіць. О, куды гэта мы накіруемся, Лесік? У Таіланд, краіну ў паўднёва-ўсходняй Азіі. Ой, гэта сапраўды вельмі далёка. На самалёце туды ляцець гадзін 10. 10 гадзін? Не, я пас. Што ты прыдумаў, Лесік? Навошта нам туды ляцець? Нагода накіравацца ў далёкую трапічную краіну цудоўная. Табе вельмі спадабаецца, Кася. Ну, што там? Фестываль кветак. О, хочу! Лесік, ты прапануеш віртуальнае падарожжа? Ага, запрашаю на фестываль кветак у Чыянгмай. Поляцелі! Фестываль кветак штогод праводзіць на поўначы Таіланда у горадзе Чыянгмай. Свята заўсёды пачынаецца ў першую пятніцу лютага і доўжыцца 3 дні. А сёння якраз і ёсць першая пятніца лютага. Правільна, Глеб. Таму мы і паляцелі на фестываль кветак. Ой, Лесік, якая прыгажосць! Аж вочы разбягаюцца. Няўжо столькі кветак у лютым? У Таіландзе трапічны і субэкватарыяльны клімат, Кася. Там цёпла і вільготна. Кветак тут сапраўды вельмі шмат. Галоўная падзея фестывалю – вялікі парад кветкавых скульптур, якія рухаюцца на платформах па вуліцах Чыянгмая. І ўся гэта раскоша з жывых кветак? О, неверагоднае відовішча! Мясцовыя фларысты і садоўнікі дэманструюць лепшае, на што яны здольныя. Асаблівым поспехам карыстаюцца кветкавыя кампазіцыі у выглядзе геаметрычных канструкцый, міфічных істот, а таксама фігуры Будды, караля. І цмок тут! Ой, а якое мноства кветак! Архідэі, астры і нават я не ведаю назвы гэтых фантастычных экзатычных кветак. А колькі турыстаў? Паглядзіце. Натоўпы! Тысячы турыстаў з усяго свету імкнуцца паўдзельнічаць у незвычайных кветкавых шэсцях, убачыць сотні тысяч самых розных кветак. Кветкі літаральна паўсюль. Мясцовыя дзяўчаты убіраюцца ў нацыянальныя касцюмы, яркія сукенкі, упрыгожаныя жывымі кветкамі. А напрыканцы фестывалю будзе выбрана самая прыгожая з іх. Яна і стане каралевай кветак. Конкурс прыгажосці. Ой, мне б туды! Я б такі б вянок спляла. Я ж казаў, што табе спадабаецца. Ай, я ўражана, Лесік. Акрамя шэсцяў, тут і выставы кветак, і прыгожыя клумбы, і спаборніцтвы фларыстаў, і кірмашы, і тэатр. А ўначы эфектныя светлавыя кампазіцыі кветак, раслін і не толькі. Бачыце, якое фантастычнае дрэва? Дрэва жыцця. Неверагодна. Што ж, уражанні ад фестывалю кветак у Чыянгмаі застануцца на ўсё жыццё. Ай, так, Лесік. А нам час вяртацца з далёкага Таіланда. Дзякуй, Лесік, за цікавае віртуальнае падарожжа. Шкада, што ў нас у лютым прырода спіць зімовым сном. Не сумуй, Кася, не за гарамі вясна, а там і майскае хараство. А зараз я прапаную паглядзець мультфільм. Што ж, сябры, прыйшоў час развітвацца. Вясёлага і цікавага дня вам, дзяўчынкі і хлопчыкі. Радаснага і паспяховага! А мы сустрэнемся з вамі зранку У нашым добраранку! А зараз наш падарунак для ўсіх. Яшчэ адзін ранішні мультфільм.